Зараз я вам раскажу тую частку музычнай тэорыі пра музычныя лады, якая не гучыць як кансерваторская сухая заумь, а якая гучыць як нейкая байка. Мы накіроўваемся ў старажытную Грэцыю. Куды ж без яе? Музыка ў Грэцыі была навукай. У грэкаў яна была часткай матэматыкі, філасофіі, адукацыі. Музыка ўплывае на характар чалавека, настрой, на грамадства. Таму грэкі вельмі сур'ёзна ставіліся да ладоў. Буду называць старажытныя грэцкія лады і апісваць, з якіх тэрыторыяў яны паходзяць. Калі я впершыню пачуў гэтыя назвы, на мяне адразу павеяла старажытнай Грэцыі, старажытнай Эладай. Паглядзім, як это будзе дзейнічаць на вас. Іанійскі, мажор, тэрыторыя Іонія, заходняе ўзбярэжжа Малай Азіі, сучасная Турцыя. Гэта быў рэгіён самых перадавых грэцкіх калоніяў, дзе квітнела навука і мастацтва. Мажор, навука і мастацтва. Дарыйскі лад. Тэрыторыя Дарыда. Рэгіён Пелапанесу, Крыту і частка паўднёвай Грэцыі. Дарыйцы лічыліся суровымі ваярамі. Напрыклад, спартанцы былі дарыйцамі. Таму гэты лад у антычнасці лічыўся мужным, строгім і выхаваўчым. Фрыгійскі лад. Тэрыторыя Фрыгія. Цэнтральная частка Малой Азіі. Гэта была магутная дзяржава. Узгадай легенду пра царя Мідаса. Грэкі лічылі гэты лад экзатычным, жарсцівым і нават небяспечным для спакою душы. Лідзійскі лад. Тэрыторыя Лідзія. Заходняя Малая Азія, суседзі іанійцаў. Лідзійцы былі вядомыя сваім багаццем. Цар Крэс. Грэкі ўспрымалі гэты лад як пяшчотны, жаноцкі, а часам нават крыху разбэшчаны. Міксалідзійскі лад. Адзін з маіх улюблёнцаў. Назва міксалідійскі літаральна мяшаны лідзійскі. Лічыцца, што гэты лад вынайшла паэтка Сапфо. Якая жыла на востраве Лесбас, побач з Лідзіяй. Эалійскі лад. Тэрыторыя Эолія. Паўночна-заходняя частка Малой Азіі і суседнія астравы. Эалійцы – адно з 4 асноўных старажытнагрэцкіх плямёнаў. Эалійскі лад – гэта проста тое, што мы называем мінорам. Можаце называць мінор эалійскім. Тым самым вы прадэманструеце высокую эрудыцыю і дадасцё вось гэтай паэтыкі ў музыку. Лакрыйскі лад. Тэрыторыя Лакрыда, цэнтральная Грэцыя. Самы рэдкі і няправільны лад.
Названы ў гонар лакрыцаў, якія ў антычным свеце мелі рэпутацыю людзей з незвычайнымі звычаямі. А зараз я вас крыху расчарую. Справа ў тым, што ў сярэднявеччы, калі перакладалі старагрэцкія трактаты, гэтыя теарэтыкі крыху паблыталі пры перакладзе з грэцкай мовы. Тыя лады, якія мы зараз выкарыстоўваем сёння, напрыклад, рок-музыцы ці джазе, маюць тыя ж самыя назвы, што і ў старажытных грэкаў, але самі паслядоўнасці гукаў адрозніваюцца. У грэкаў лады будаваліся з гары ў дол, а ў нас з долу ў гару. Таму, калі вы чуеце вось гэтыя лады вось з гэтымі назвамі, яны, напэўна, гучаць па-іншаму, чым у грэкаў. Але мне ўсё роўна чуецца ў гэтых гуках, у гэтых паслядоўнасцях вось гэты водар старой Грэцыі. Нічога не магу з сабой зрабіць.